у ихнюю Германию. Потому что у тебе Германия замест мозгов твоих и сумления. Ты чукча тому. Силы нема. Ты меня у 43-м сустраивал с собой тут не калякаю с собой. С ППШ бы полоснул бы и баста. Спектакль «Дед» рэжысёра-пастаноўшчыка Дзяніса Паршына прысвечаны вялікай айчыннай вайне. Але на сцэне паўстае сучаснасць. Новыя каштоўнасці незразумелыя старому, які прайшоў 40-е гады са зброяй у руках. Тое, за што ён змагаўся, не супадае з яго асяроддзем. Пакуль сваякі лаюцца за кватэру і спіхваюць дзеда адно аднаму, яму сніцца баявы сябар, што аддаў жыццё за радзіму. Мы, складальнікі гэтага спектакля, адстойваем тую праўду, тую ісціну, што ахвяры нашых продкаў, нашых дзядоў, нашых бацькоў, яны былі недарэмныя, і мы, дзякуючы ім, жывём сёння, працягваем гэтае нелёгкае, але цудоўнае жыццё, і мы будзем памятаць пра подзвіг мінулых пакаленняў. Пастаноўку паводле п'есы Вячеслава Паніна ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі прадставілі ў 2015-м. А днямі адбылася і тэлепрэм'ера. Канал «Беларусь-3» падрыхтаваў тэлевізійную версію спектакля ў рамках сумеснай акцыі з Міністэрствам культуры. Мы записываем ряд спектаклей и концертов, посвященных Великой Победе, для того, чтобы наши ветераны дома приобщились к культуре, чтобы наша молодежь увидела, поняла, почувствовала вот эту радость, боль Великой Победы. Акцыя «Майстры культуры ветэранам» прымеркавана да 75-гадовага юбілею Вялікай перамогі. У рамках праекта таксама пакажуць канцэрт Белдзяржфілармоніі і «Памятае свет выратаваны». Глядзіце на Беларусь-3.